Люблю эту песню. Ты был малый урливый демон с белой головой. Прагнул твое семя, зловил позірк твой. То було кохання, але ти, о, якого хера? О, смокчеш по житті, так? Слухай ти, гандон на танним рожовым вядры. У тебе 3 проклятые секунды, каб прибрать свою дупу з майго парковочного места. О, чорт. Веросика? Бліцо. Я мусіў здагадацца, што гэта ты. Рыбай смярдзіць за мілі, што троху дзіўна, бо бліжэйшы акіян на 3 колца пекла ніжэй. А я мусіла здагадацца, што ты тут, калі пачула пра прапажу дзяцей. О так? Хай твой тлусты заты выпусцілі з рэабілітацыйнага цэнтра. Ты ўсё тая ж п'яная шлюха, што хапаецца за бутыльку, як за апошні член у пекле. Мяне адпусцілі, бо я знакамітая, а рэабілітацыя для выйшлых у тыраж няўдачнікаў. Дарэчы, твая сестра перадала вітанкі. Чаму ты тут прыпаркавалася? Гэта адзінае парковачнае месца маёй кампаніі, таму адгані свой гоначны тампон у іншае месца. Насамрэч, мудак. На ім маё імя. Я пазаштатны працаўнік адной з бясконца больш паспяховых кампаній у гэтым будынку. Яны хацелі, каб я гэты тыдзень кіравала іх камандай падчас вясновых вакацый. Тыдзень? Не, ты не будзеш паркавацца тут ябаны тыдзень. Ты бесішся, Бліцо? І што, уцячэш, пакінуўшы іншага плаціць за нумар у гатэлі, угоніш яго машыну і праедзеш 3 кругі, змарнаваўшы ўсе грошы з крэдытак на сраныя урокі верхавой язды? Праклятая шлюха, калі ты на гэта забудзешся? Удавіся наждачным херам. Пачакай, перагані свой шлюхавоз зараз жа, або я... Або што? Або я... Позвоню кадравіку. Усяляк, знаёмся, мой новы ганчак, Вортекс. У адрозненне ад цябе ён ведае сваю справу. Чава засохлы. Колькі часу я змарнаваў на гэтую дзірку. Ты знаёмы з Веросікай Мэйдай? Га? О так, мы сустракаліся. Да, ці пасля таго, як яна стала поп-зоркай. Вы сустракаліся з поп-зоркай? Добра, але чаму вас гэта нібы шакуе? Алё, гэта Веросіка Мэйдай. І вы? Я просто... Яна сляпая? У яе нейкая форма пашкоджання мозгу? Добра, слухайце, вы ўсе з камара каня робіце там, дзе гэта не трэба. Я ж не лезу ў вашае дурное асабістае жыццё. Дакладна час лезеце, сэр. Прыкінь, гэта ж праўда. І якім быў секс з ёй? Мілі! Што? Гэта поп-зорка. Ты ж хацеў ведаць пра секс з Майклам Кроуфардам? Туше? Добра, ўсё, кіньце гэта. Мілі, знайдзе часовае месца для паркоўкі. Луні, Моксі, разберемся з гэтым дзярмом. Думаеш, яны мяне бачылі? Блядь, я ж сёння дзярмова нафарбавалася. О, ты выдатна выглядаеш, Луні, як і заўжды. Замаўчы та... А, Бліц! О, вау. Вітаю, здравяка. Дзе твоя сучка-гаспадыня? У сваім кабінеце. На другім паверсе не было месца, таму мы выбралі гэты. Тут танней. О, ты ходзе! Прабач, мужик. Табе пасраць, псіна. Сэр, можа дазволіце мне пайсці туды і пераканаць яе? Я не надта слухаю музыку, якая класіфікуецца як поп-жанр. Таму для мяне яе статус проста пазнавальнае імя. На мой погляд, яе музыка... Моксі, завалі нахер. Добранька. Вітаю, панна Веросіка, ці як вас? Я з ІМП, і нам насамрэч вельмі важна захаваць выдзеленае нам адзінае парковачнае месца, таму што... О, паглядзі на малога. Які гальштук матылёк. Прашу, не трэба ласкі, пані, я... Хочаш пацалунак, малы? Добрая прапанова, але я жанаты. Гэй, перадай невялічкае паведамленне свайму нікчэмнаму босу-імпатэнту. Не чапайце там! Моксі, толькі не дазваляем дабрацца да сваіх дзірак. Мне трэба прылегчы. Зараз. О, з мяне хопіць! Добра! Годзе! Раз вы паводзіце сябе як мудакі з маімі супрацоўнікамі, то я выклікаю вас на ябаны выклік! Блядь, таўталогія. Гэтае бесянё пачынае дэманічную дуэль? Здаецца, так. У чым спаборнічаем, Бліцо? Штогод вы, разносчыцы інфекцый, падымаецеся наверх падчас вакацыі, найлепшага часу для злачыннасці. Таму закладуся, што вы, суку-сучкі, не зможаце трахнуць столькі ж людзей, колькі мы грохнем да канца дня. Оу, ты сур'ёзна? Па руках, сучка.
Усім заглохнуць, паказваю, як мы зробім гэтае дзярмо. Па-першае, знаходзім ябаную кучу кліентаў. Тэлепартуемся, затым пачынаем звычайную для нас разню. Складваем усе целы ў вялікае сранае каноэ. Штурхаем гэтае каноэ ў плаванне. Падпальваем яго, каб прывабіць акул, арлоў трупаедаў, можа нават гусей паябаць. Яны злятаюцца, ядуць целы, мы выйграем заклад. І ўціраем нос гэтай неахайнай ебанай сучкі. Ці ёсць якія пытанні? Так. Што гэта за лухта? Гэта не пытанне. Гэта не плян. Прабач, але гэта бездакорная прэзентацыя таго, што нам рабіць, Мокс. Я не вінаваты, што ў цябе такі маленечкі мяккі мозг. Чаго? Я назваў цябе тугадумам, Моксі. Божа, калі ты ўжо навучышся ўспрымаць крытыку, бяздарны дробначленны гоблін? А калі вы ўжо пойдзеце на акторскія курсы? А калі ты зразумееш, якія яны дарагія? Гэй, а можна мне гэтым разам пайсці з вамі? Катэгарычна не, я забараняю ні за што. Прабач, мілая, вясновыя канікулы не месца для ўразлівых дзяўчат. Ты ж ведаеш, колькі там вырадкаў будзе пускаць на цябе сліну. Ну, я могу легко злиться с людьми. Просто возьмите с собой. Пачакай, паўтары. Я могу злиться. У тебя есть человечая маскировка? Так, а у вас не? Вы трое бадзяліся па зямлі ўвесь гэты чортаў час без чалавечай маскіроўкі? Добра, новы план. Луна нам дапаможа прывабіць людзей, а мы паклапоцімся пра астатняе. Як вам гэта? Бездакорная логіка. Думаю, вы прапусцілі галоўную праблему, сэр. Хіба не трэба набраць заказаў у кліентаў, каб выйграць стаўку? Мы ж не пачнём бойню просто так. Гэта я ўладзіў, Мокс. Зніжка 50%, цяпер чакайма. Сэр, нам ніяк не набраць кліентаў до канца дня з адной толькі абыяк напісанай улёткай, ды яшчэ з граматычнымі памылкамі. Дык хто першы? І памятайце, нельга, каб нас убачылі, добра? Гукі стрэлаў выклічуць паніку, таму Луна перавядзе цэлі ў лепшае для забойства месца. Спіс у цябе, Луне? Прыняла. О, Луні, толькі паглядзі, ты выглядаеш проста жудасна, я так ганаруся. Апорт! Девятое забойство. Як жа я хочу ўжо адчуць гэты аргазм, калі... Добра, студэнты. Ці гатовыя вы нажрацца ў хлам і нарабіць кучу памылак? Феросіка! Мы заканчиваем посадку. Усе на борт. Иди нахер, Блицо. А каб цябе гэтая сука пачала свой паскудны шлюбны кліч. Цяпер яна атрымае ўсіх гэтых секс-маньякаў. Трэба паскорыцца, народ. Ён у спісе, Луні? А? Так, мяркую. Добра. О, вау, а ты хто? Лепрекон? Так, круто, га? Але ты нікому гэта не раскажаш. Добра, наступны, Луні, давай. Луні, стоп, дзе... Што? Дзе маё дзіцё? Гляди! А ну, хто хоче криху глитнуть? Гей! Ти... О, гей. Гончая, што працуе на шалёнага былога майго боса? Так... Прабач, калі гэта дзіўна. Усё круто. Яе праблема не моя.
Мне не доплачивают за гэта. Так, я Луна. Добра. Я Вортекс. Як горача. У сэнсе, типу, сёння спякотна, бо свеціць сонца і ўсё такое, напэўна. Сапраўды? Так. Мяркую. Але сябры клічуць мяне Тэкс. О, так? Вось бы ў мяне былі сябры. У сэнсе, не, я ў сэнсе, я не... У мяне няма сяброў. Я вам тут не замінаю? Не, мужик, мы тут просто размаўляем. Размовы вядуць да ВПЧ. І мы яго страцілі. Здаецца, самім давядзецца працаваць са спісам. Чорт, так! МДМ робяць усю справу і рубяць грошы. Бліц, пайшоў нахер адсюль, ты нам канспірацыю прасрэш. Просто хацеў паглядзець, што тут такога важнага, што адцягвае цябе ад працы. Мне нельга ўзяць перапынак? У нас на коне парковачнае месца! Гэй, можа табе варта успакоіцца? Можа табе варта не ўлазіць у гэта? Гэта нашая з ёй справа. Літаральна. Блядь, Бліц, чаму ты не адчэпішся ад мяне хаця б на 5 хвілін? Бо я цябе удачарыў. І гэта павінна штосьці значыць. Ой, і што з таго? Ты не мой сапраўдны тата. Мне было амаль 18. Усё яшчэ лічыцца. Але не павінна. Ты мне тады быў непатрэбны мудак. І непатрэбны цяпер. Так! Варушняк, пагнали! Фу, о божа, гэта сраный апосум. О, крошачкі. Зловіў. Кинем апосума ў піва. Апосум у піве, піўны апосум. Давайте. Бліц, я... Прыемнага перапынку, Луні. А я пайшоў забіваць. Чорт, дзяўчо, гэта было жорстка. Ты ў парадку? Так, я ў парадку. Ён справіцца. Заўсёды спраўляўся. Рады, прынамсі, што ты можаш пастаяць за сябе. Патрабуе мужнасці. Дзякуй. Моксі! Мілі! Вітанкі! Гей, адкуль у тебе 4 головы? Я хочу их поцеловать. Рыбка! Кахаю гэтую жанчыну. О, яна цябе страпоніць, ці не так? О, так, задала дыхту, Мілс. Макс у парадку? О, так, ён у парадку. Гэта смешна. Я так напіўся. Добра, гэта ўжо занадта міла. Бліцо. О, выдатна, а гэта, мусіць, шлюхі. Гэта было даволі... відавочна. Як думаеш? А я думаю, што гэта не нашае. Было б крыўдна, калі б хтосьці даведаўся, што гэта праз цябе ў свеце людзей з'явілася гіганцкая пачварная рыбіна. О, сатана! Вас усіх так
выебуць! Так, ну, у вас, мерзотных грэмлінаў, будуць праблемы праз адсутнасць маскіроўкі. Чалавек назваў мяне апосумам. Я не апосум. Ці ведаеш, мы маглі б змаўчаць пра гэтую сцэну з фільма катэгорыі B, калі да нас вернецца парковачнае месца. Файна. Мы, блядь, перамаглі! Так, блядь! Уцерлі нос, сучка! Добра, хадзем адсюль. Тэкс! Мяркую, час развітвацца. Але гэй, калі захочаш на тусоўку, я табе патэлефаную. Сапраўды? У сэнсе... Так. Так, моя дзяўчына ладзіць шмат тусовак для гончых. Круто. Не дачакаюся сваёй першай. Знойдзем табе сяброў, дзяўчо. Давай, Луне-Туне, вернемся і прыпаркуем нашу чартоўскі вялізную машыну на нашае чартоўскі вялізнае месца. Рукі дагары, хворыя вычварэнцы! Добра, шлюшкі. Рыхтуйцеся смактаць шмат мусарскіх членаў. Пераклад Дэгучка, студыя кавярня. Tangled my parts, cut off my dick, and you shattered my heart, but it grew back twice as long. О, божухна, гэта як другі пубертат.